Дорогие товарищи, у далекие дни моего юнацтва, коли мяне так моцна захапляла паэзія і паэтычная творчасць, і я ў потайку складаў песні мовою роднага народа аб яго долі, мяне часта браў горкі роздум. Куды пайду я за сваім родным словам? Яно забаранялася, высмейвалася, яно выганялася з усіх устаноў таго часу. Ці дойдзе яно да народа, з цяжкім лёсам якога звязаў я свой лёс і якому аддаваў все самае дарагое, што было ў маім сэрцы. Маё слово, хоць і вузкімі дарогамі, але даходзіла да народа. Чым жа плацілі мне царскія слугі за мае песні, за прыхільнасць, за блізкасць да народа? Мяне выгналі са школы, дзе быў я настаўнікам, асудзілі на безрабоцце, а потым пасадзілі в астрог. Так было калісь у царскія часы, а на гэтыя часы прыпадае 35 гадоў майго жыцця.